прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 22-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святого Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Імкнуцца прыняць Марыю так, як яе прыняў Бог. Маці Езуса таксама і нашая маці. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Бога-дар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі, і прабачэнне грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верым Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды і Сыну воскрэслым. Суцяшыцелю Табе хвала на вечныя векі. Амен. З лісту святого апостола Паўла да рымлянаў, 8 раздзел, ад 28 па 30 вершы. Мы ведаем таксама, што ўсё ідзе на карысць тым, хто любіць Бога і хто пакліканы па Яго пастанове. Бо каго Ён наперад пазнаў, таго і прызначыў быць падобным да вобраза Сына свайго, каб ён быў першародным між многімі братамі. Каго ж прызначыў, таго і паклікаў, а каго паклікаў, таго і апраўдаў, а каго апраўдаў, таго і ўславіў. З кнігі святого Людвіка де Монфора «Таямніца Марыі». Як у натуральным законе патрэбна, каб дзіця мела бацьку і маці, таксама і ў законе ласкі трэба, каб у сапраўднага дзіцяці касцёла Бог быў бацькам і Марыя маці. І калі ён хваліцца тым, што Бог яго бацька, але не мае і кроплі пяшчоты сапраўднага дзіцяці да Марыі, гэта падманшчык і дэман яго бацька. Паколькі Марыя сфармавала галаву прызначаных, якой з'яўляецца Езус Хрыстус, ёй належыць фармаваць часткі цела гэтай галавы, якімі з'яўляюцца сапраўдныя хрысціяне. Бо маці не фармуе ані галавы без частак цела, ані частак цела без галавы. Таму кожны, хто хоча быць часткай цела Езуса Хрыста, поўнага ласкі і праўды, павінен быць сфармаваны у Марыі пры дапамозе ласкі Езуса Хрыста, які жыве ў ёй у паўнаце, каб быць дадзеным у той самай паўнаце сапраўдным часткам цела Езуса Хрыста і яго сапраўдным дзецям. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутнае, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам. Скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен.
Запрашаю цяпер памаліцца святы ружанец давольную частку. Можна это ўчыніць адразу пасля заканчэння тых невялікіх разважанняў, альбо на працягу дня, калі гэтаму найлепш адпавядае наш час. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.